Прывітанне вам, шановныя госці! Добры майскі вечар, паважаныя сябры! Сёння ў гэтай зале незвычайна цёпла і утульна, як быццам бы веснавое сонейка завітала сюды, каб сагрэць сваім святлом, абудзіць да радасці і натхнення ўсіх, хто прысутнічае сёння на нашым цудоўным свяце. Узорны фальклорны калектыў «Кропелькі» азначае свой 40-гадовы юбілей. Ой, матуля, я ўжо зусім зблыталася. Гэтым дзецям, што стаяць там, за кулісамі, больш за 40 гадоў? Ды не, дурненькая! Удзельнікі на працягу 40 гадоў мяняліся, вырасталі, а на іх месца прыходзілі другія дзеткі. І калектыў працягваў жыць. Жыць і тварыць, несці родную песню ў свет. Я таксама калісьці у дзяцінстве была ў гэтым калектыве. Многа нас, былых кропелек па ўсёй зямлі. Дарэчы кажучы, у нашай святочнай зале некаторыя з іх таксама прысутнічаюць. Ого, а давайте павітаем усіх былых удзельніках кропелек. Падыміцеся, калі ласка, з месцаў. Калі ласка, кропелькі! Апладысменты вам, шаноўныя, вельмі рады вас бачыць. Ведаеш, дачушка, гісторыя стварэння кропелек вельмі цікавая. Яна бярэ пачатак ад творчай дзейнасці другога калектыва. Вядомага ў Смаргоншчыне, яго стварылі цудоўныя жанчыны. І сягонняшні юбілей добрая нагода успомніць гэту гісторыю і краху вярнуцца ў далёкае мінулае. Але ўсё па парадку. Увага на экран! Жить без цябе абыякава, сумна і цесна. О, як ты мяне ўзняла, родная, любая песня. Ты навучыла любіць жытні кавалачак хлеба. Зоры дарыла ты мне, у ноч адкрываючы неба. Хто цябе змалку пазнаў, той ад хаціны не зверне. Кожнае слово тваё, это што ў коласе зерне. Гісторыя стварэння узорнага фальклорнага калектыва «Кропелькі» плаўна выцякае з творчасці народнага фальклорнага калектыва «Валайчанка», які пачаў сваю дзейнасць у 1976 годзе. Кіраўніком і арганізатарам калектыву з'яўлялася настаўніца Марыя Станіслаўна Будзько. Удзельніцы сваёй творчасцю адкрылі невычарпальную чароўную скарбонку, у якой захоўваліся родныя песні, песні матуль і бабуль. У сярэдзіне 80-х гадоў мінулага стагоддзя касманаўт Віталій Іванович Севастьянаў разам са знакамітай актрысай Тацянай Ведзянеевай наведалі Смаргоншчыну. На Снегянскім мосце іх сустрэла валайчанка. Касманаўт вельмі хваліў удзельніц калектыву і пацікавіўся, ці ёсць каму перадаць багатую народную спадчыну, ці збіраюцца яны гадаваць сабе змену. Вось тады і было прынята рашэнне сабраць самых таленавітых дзетак са школьнага хору і стварыць новы фальклорны дзіцячы калектыў. Так, у 1986 годзе у Валэйкавічах і з'явіліся кропелькі. Кіраўніком калектыву стала настаўніца Ванда Віктараўна Роля, акампаніятарам Юрый Андрэевіч Лутовіч, пазней Андрэй Грыгаровіч. У 1998 годзе калектыву было прысвоена ганаровае званне «Узорны фальклорны калектыў». Паважаныя госцікі, паважаныя гледачы, дазвольце пазнаёміць вас з маімі гасцямі. Гэта фальклорны гурт «Кропелькі». Кропелькі. Вельмі цудоўная назва. А чаму менавіта так вы назваліся? Калі ствараўся гурт «Кропелькі», у яго ўвайшлі дзяўчынкі другіх, трэціх, чацвёртых класаў. Маленькія, звонкагалосыя, як кропелькі. Зараз яны ўжо павырасталі, нават замуж павыходзілі, а некаторыя засталіся спяваць у народным гурце «Валайчанка». Па-другое, і магутныя рэкі складаюцца з малюсенькіх кропелек вады. Вось і нашы кропелькі уліваюцца ў магутны акіян адраджэння беларускай культуры. Захацела бабуленька раптам збагацець, посадила рабу курку, кабыляла дзеці.
Удзельнікі валайчанкі разам з удзельнікамі кропелек вандравалі па шматлікіх канцэртных пляцоўках, святах, фестывалях і конкурсах, ладзілі канцэртныя праграмы на святах вёсак, паспяхова прадстаўлялі свае калектывы на раённых аглядах-конкурсах. У сувязі са зменай базы дзейнасці кіраўніком калектыва некаторы час была Юлія Віктаровна Рашкевіч, а з 2022 года калектывам кіруе Лілія Станіславовна Мураўская. У калектыва шырокая і багатая біяграфія выступленняў. Майстэрства яго удзельнікаў высока ацэньваецца на конкурсах і фестывалях розных узроўняў. Гэта даказваюць узнагароды міжнародных, рэспубліканскіх, абласных, усерасійскіх і раённых значэнняў. У планах калектыву дальнейшее вывучэнне, зберажэнне і папулярызацыя фальклорнай спадчыны свайго рэгіёна, пашырэнне рэпертуару і дальнейшы удзел у фестывалях і конкурсах. А як спраўдзяцца гэтыя планы, пакажа час. Эх, ну что скажешь? Як цікава, гэта ж не проста юбілей калектыва, а нібыта цэлае жыццё, напоўненае мноствам падзей, уражанняў, песень і, вядома ж, любоўю да роднай зямлі. Ну ты говорить, мастачка. Сябры, вы готовы сустрэцца з юбілярами? Не чую! Вось, тады вітайце! Удзельнікі узорнага фальклорнага калектыва «Кропелькі». Яго кіраўніка Лілію Мураўскую і музыкаў Ігора Кавальскага і Алену Давыденкаву. Народной земли нас морковской, гостей мы рады сустракать, и песни наши привитальной, сябров своих ушановать. Мы всех запрошаем на свято, хлеб соль вы примите от нас, частуя гостей наша хата, мы сердце открыли для вас. Музыки весело играют, танцору поле шуруют, пьяночки песен заплетают и радостно усвет несут. Мы всех запрошаем на свято, хлеб соль вы примите от нас, частуя гостей наша хата, мы сердце открыли для вас. Мы всех запрошаем на свято, хлеб соль вы примите от нас, частуя гостей наша хата, мы сердце открыли для вас. Мы сердце открыли для вас. Мы сердце открыли для вас. На кірмаш мы завітаем, ды пра гэта заспяваем. Нас вітайце вы званчэй, разам будзе весялей. Напоем где-то марш, го-го-го, поехали на килаш, го-го-го, что повезли продавать, го-го-го, мы забыли рассказать, го-го-го. Две дурочки, петушка, го-го-го, и осьмёточку самца, го-го-го.
Каб здоровыми были и мужнели, и росли, на затирку налегайте, да разом с нами поспевайте. Ешьте затирку зрелой муки, будут толстыми ваши боки. Как вы здоровым не сумовать, треба далеку затирки з'ядать. Как вы здоровым не сумовать, треба далеку затирки з'ядать. Эта затирочка наша с дымком, яйца заправили мы молочком. Смачно вам если капружими быть, треба добавки еще попросить. Смачно вам если капружими быть, треба добавки еще попросить. Я шукая лизати шаки, нашу затирочку з білої муки. Потім ти будеш слідки глинать, нашу затирочку вспоминать. Потім ти будеш слідки глинать, нашу затирочку вспоминать. Затирка наша буде смачней, коли разом єсті яє веселей. Коли ж добавки будете брать, треба ось так розставать. Белой муки будут толстыми ваши боки. Как вы здоровым не сумовать, треба далеку затирки з'ядать. Как вы здоровым не сумовать, треба далеку затирки з'ядать. Затирка наша буде смачней, коли разом єсті яє веселей. Коли ж добавки будете брать, треба ось так розпівать. Ось так! Древа моцно своими коронями, рака витоками, а чоловік продками. Духовним багаттям, якое ми отримали у спадщину від їх, можна ганоритися перед усім світом. І каб заховати свою самобытность, необходно його зберегти і передати будучим поколенням. З чим паспяхова справіліся жанчынкі, якія стаялі ля вытоўках стварэння узорнага фальклорнага калектыва «Кропелькі», якія заўсёды былі побач на шматлікіх фестывалях, конкурсах, падтрымлівалі дзетак і былі добрымі дарадцамі, якія шчодра перадавалі свой спеўны талент маладому пакаленню. Гэтыя два калектыва на працягу шматлікіх гадоў з'яўляліся адзіным цэлым. Да і зараз на шматлікіх канцэртных праграмах мы рука об руку з імі разам побач. Вітайце! На святочнай сцэне легендарны
естрадний, судовний, талановитий народний фольклорний колектив «Волейчанка».
Дякую, шановні, аплодисменти. Проходьте, коли ласка, у святочну залу. Смаргонський наш край, ти нас узгадавав, як діток голубів і пестів, і крили для узльоту нам вольные дав, і голос співать тобі пісні. Поважані гості, тримайте творчі подарунки від юбілярів. Одноклассник копил, шапарил,
Песня «Вол бушуе». І незвичайний голос гэтай дзяўчынкі калісьці быў візітоўкай кропелек на шматлікіх конкурсах і фестывалях, на канцэртных пляцоўках раённых мерапрыемстваў. Час прайшоў, дзяўчынка вырасла, крыху змяніўся рэпертуар. Але гэта песня заўсёды з ёй. Сустракайце на святочнай сцэне Ганна Рассошка. Ніводнае мерапрыемства раёна не абыходзіцца без выступлення узорнага фальклорнага калектыва «Кропелькі». Яго рэпертуар, як зараз кажуць, у трэндзе і падыходзіць да любога свята. Зараз яго ўдзельнікі выканаюць усім вам вядомую песню, падрыхтаваную калектывам да фестываля кірмашу «Смаргонскія абаранкі». Рука
Ну вось, як толькі вийшли на сцену, яны знов там разышліся, гудзяць. Что ж тут скажешь? Мама. Дети! Мама, наступные артисты так и рвутся на сцену, каб павіншаваць кропелек. Ну, што не стрымаць? Ну так і не трэба. Вітайце лаўрэат шматлікіх міжнародных, рэспубліканскіх, абласных і раённых фестываляў і конкурсаў. Узорны фальклорны калектыў «Нальшаначка» Жадзівскоўскай сярэдняй школы. Кіраўнік Кацярына Дудзінская. Сустракайце! А можно гучными аплодисментами позвать сюда опять кропельки, коли ласка? Гучнее аплодисменты, они не чуют. Детки, сегодня ваш вельмі вялікі святочны дзень. Вам исполнилося 30 гадоў. Вы не думаеце, гэта яшчэ вельмі мала. Наперадзе яшчэ шмат-шмат. Але гэта дата яскравы доказ таго, што ў калектыве працуе прафесійны кіраўнік, адданыя творчасці дзеці. І дзякуючы менавіта вам, я знаю, што на Смаргоншчыне не згасне гэта іскра народной творчасці. Я жадаю вам усяго самага найлепшага. Галоўнае, каб вы ўсе былі здаровыя. Ну і творчых поспехаў, новых дасягненняў і ўсяго самага найлепшага. І гэты салодкі падарунак я падару вам. Трымайце. Ну, не я, гэта наша Нальшаначка. Аплодисменты. Сонце ярке встає,
залі. Аўтарам яе з'яўляецца Марыя Станіславаўна Будзько, былы кіраўнік народнага фальклорнага калектыва «Валайчанка». Гэта песня была напісаная ёю для дзетак кропелек пра простае, вясковае, цудоўнае дзяцінства. Любяць нашы песні вёскі гарады. Кропелькі пранеслі песні праз гады. Колькі песень спета, а колькі прапяём, мы на гэтым свеце песняй жывём. Як поля
зноў к нам прыйшлі, песню казку прынеслі. Ужо на сцэну робяць крок, вас віншуе хутарок. Пайшла дзяўчына, селі Карпаці, стала з расою сабе гукаці, стала з расою сабе гукаці. Ой, што там людцы, ой, што там хочуць, мяне бедную дзеўку замуж валочаць, мяне бедную дзеўку замуж валочаць. Ой, там на ганку, там на муранку, куецца зюля без перастанку. Ой, там на ганку, там на муранку, куецца зюля без перастанку. Ручки не падал, сердце не сгублю, правды не скажу, кого я люблю, правды не скажу, кого я люблю. Много любила, всех позабыла, кого не знала, с тем жить и стала, кого не знала, с тем жить и стала. Ой, там на ганку, там на муранку, куецца зюля без перастанку. Ой, там на ганку, там на муранку, куецца зюля без перастанку. Ой, там на ганку, там на муранку, куецца зюля без перастанку. Ой, там на ганку, там на муранку, куецца зюля без перастанку. Мы хотим попросить на сцену Лилию Муравскую выйти. Лилия Станиславовна, мы от всей души поздравляем вас и ваш коллектив с таким маленьким юбилеем. Желаем вам творческих новых побед, достижения больших, высоких результатов. Самое главное, будьте здоровы, будьте крепки, позитивны духом и всего вам самого хорошего. Это вам маленький цветочек. Павіншаваць кропелек завітала цудоўная жанчына, кіраўнік народнага ансамбля песні і танца імя Міхала Клеафаса Агінскага Тамара Волченкова. Сустракайце! Добрый вечер, шановные сябры. Уже сказали, ад імя всех удзельнікаў наших коллективов народных. Дозвольте павіншаваць наших юбіляраў со святом. Пожадать моцнага здоровья всем. Пожадать творчих поспехов, перамог творчих. И калі будут спевать белорусскую песню наши нашчадки, то песни белорусской жить долго-долго, жить заўсёды. Паважаная Ілля Станиславовна, паважаныя ваши удзельнікі, дозвольте вам пожадать поспеху, здоровья. Оставайтесь такой доброй, милой, талантливой. Всего вам самого доброго, пожалуйста, страна. И, конечно, я хочу спеть песню для вас, для всех, песню о нашей любимой Беларуси. Так и называется «Беларусь моя».
Журавлиная песня летит над полями, над маминым домом. По росе бегут дураки, по стежинкам с детинства знакомым, край озер заповедных лесов. Беларусь, пригожусь неземная, чистый водок плетистых лугов, у маланках дождю поканает. Беларусь моя с твоим голосом, будут дни шуметь новизной. Беларусь моя звонким голосом, я спеваю тебе про любовь. Беларусь моя ясной зоркою, урастань поклича мне. Беларусь моя мовой звонкою, моя песня звучит для тебе. В твоих храмах звучит перезвон о духовности нашей одинства, и краная душу, як слезой, голос мать, что кличал детинство, понад хатами клёкот буслов. Беларусь, пригожусь неземная, чистый водок плетистых лугов, у маланках дождю потонает. Беларусь моя с твоим голосом, будут дни шуметь новизной. Беларусь моя звонким голосом, я спеваю тебе про любовь. Беларусь моя с твоим голосом, будут дни шуметь на земле. Беларусь моя песней матчиной, ты до сердца меня притули. За святым, шановні, усього самого найлепшого. Я ганаруся, що я народилась у гэтым цудоўнай Беларусі і спеваю наши белорусские песни. Беларусь моя с белым голосом, будут дни шуметь новизной. Беларусь моя с звонким голосом, я спеваю тебе про любовь. Беларусь моя с белым голосом, будут дни шуметь на земле. Беларусь моя песней матчиной, ты до сердца меня притули. Беларусь моя песней матчиной, ты до сердца меня притули. Беларусь моя песней матчиной, ты до сердца меня притули. Дякую, Вельвеликий. А зараз на нашу святочну сцену ми з задовольненням запрошуємо керівника узорного фольклорного колектива «Кропельки» Лілію Муравську. Сустракайте! Поважаныя сябры, песню, якую я вам сёння хочу падараваць, амаль 25 гадоў крочыць у маім жыцці. Менавіта гэтая песня зрабіла крок у маю цяперашнюю прафесію. І гэта песня я здавала на ўступным экзамене, калі паступала. І вось сёння, 25 год назад, я хочу цяпер успомніць гэтую песню, калі ласка, для вас. Правда, люди, правда, молодец,
вам, Лілія Станіславовна, за тое, што сабралі ўсіх нас на гэты цудоўны юбілей і арганізавалі такую цёплую, утульную творчую сустрэчу. Дарэчы, у нас будзе яшчэ адна магчымасць сустрэцца з калектывам. 24 мая у 10 гадзін раніцы на тэлеканале «Беларусь-3» адбудзецца відэасюжэт телеперадачы «Наперад у мінулае» з удзелам кропелек. А ў панядзелак у 15:00 будзе паўтор. А зараз дазвольце запрасіць на святочную сцэну са словамі віншаванняў начальніка аддзела культуры Смаргонскага раённага выканаўчага камітэта Тацяну Мар'янаўну Ражаву. Добрый день, шановные сябры, добрый день. Я не буду казаць юбіляры. Я буду казаць творчыя, таленавітыя, прыгожыя дзяўчынкі. Хлопчыкаў няма ў калектыве, але я спадзяюся, што яны з'явяцца. Ну, па-першае, я вам у тую скарбоначку, што вам нальшчаначка перадала, дадам трохі. Вы ведаеце, праца ў дзіцячым калектыве вельмі складаная. Складаная чаму? Прыходзяць маленькія дзеткі, кветкі. Вось сёння Аня, Анечка, якая спявала, яна была на відэо яшчэ маленькай дзяўчынкай, Анечка Чабатуль, цяпер яна ўжо Аня Расошка, але жыццё так склалася, што ўсё ж такі ў культуру навярнулася. Паблукала, але творчасць прыцягнула. І хоць працуе на сёння ў бібліятэцы, але заўсёды мае магчымасць свой прыродны талент, які заклаўся менавіта там, у кропельках, падараваць гледачам. Шановныя дзеткі, я хочу вам сёння шчыра падзякаваць за тое, што вы сёння вельмі модныя, вельмі трэндавыя, і я не памыляюся, і вельмі цікавыя. Спяваць так, як спяваюць у інтэрнэце, могуць усе. А вось спець народную песню так, каб яна была да душы, гэта вялікі талент. І вы гэты скарб вельмі шануйце і вельмі трымайце. Таму што вось і тая чырвоная стужачка, і тая кашулька-вышываначка, і той паясок, і тая спаднічка, гэта тое, што нашы продкі выкрысталізоўвалі вякамі. І тое, што кожны вось гэты элемент касцюма, кожная нота і кожная песня, яна мае вельмі вялікі сэнс. Я думаю, што той, хто прычыніўся хоць раз да народнай песні, вырасце таленавітым, добрым чалавекам і добрым грамадзянінам. Лілія Станіславна, хочу сёння і вас падзякаваць. Я ведаю, што ў Ліліі Станіславны, калі яна пачала працаваць з гэтым калектывам, былі ў яе і страхі, нейкі атрымаецца, не атрымаецца, але я лічу, што сёння экзамен здала, правда? Здала. Ну и, конечно, я не могу сказать слово привітання шчырага нашим цудоўным валайчаначкам. Вось такія прыгожыя сядзяць, я іх бачу. Яны ў нас як салдацікі. На рэпетыцыю усе хворыя, не хворыя, магу, не магу, іду. Марціна Усад сёння з вами спявала ў зале. Дзякуй вялікі за тое, што трымаеце гэтыя песні. І вось гэту бразготку трэба ў вас пазычыць, паляпаць вельмі добра да душы. Дзякуй вялікі вам за тое, што вы шануеце гэту песню. Вось два калектыва, кропелькі і валайчанка, яны неразрыўна звязаны. Звязаны творчасцю, звязаны рэпертуарам і звязаны такой звыш-задачай, якая ёсць у кожнага калектыва. Кропелькі змянілі базу дзейнасці, яны пераехалі ў горад. У нас быў такі страх, ці не згубяцца яны. Але сёння мы бачым, што яны не згубіліся. Я хочу толькі пажадаць этому калектыву, я ведаю, што ў іх ёсць цудоўная праграма, тэатралізаваная, прысвечана народнаму святу, веснавому святу. Я вам пажадаю, каб да наступнага канцэрта вы зрабілі такія праграмы па ўсяму гадавому колу. Таму што гэта наша родная, народная, і я думаю, што і дзеткам будзе цікава з гэтымі песнямі пазнаёміцца. Пажадаць калектыву хочу толькі поспехаў. Пажадаць Ліліі Станіславне хочу моцы, каб трымаць дзіцячы калектыў, гадаваць і новых у гэта кола прынимаць.
Ну и сегодня я хочу еще выполнить такую почестную миссию. Сегодня у меня есть тут нагороды. У меня есть доручение от старшини Сморгонского районного виконавчого комитета, и я хочу вручить подячное письмо Лилии Станиславовне, кіраўніку за шматгадовую працу, профессионализм, захаванне и популяризацию народных традиций сярод молодого поколения. Калі ласка. Як кажуть, який ж співний колектив без музики, правда? Музика вельми важна. Хочу запросити на сцену Ігоря Владимировича шановного, який у нас музика-професіонал. Ігор Владимирович, дозвольте вручити вам гоноровую грамоту отдела культуры за популяризацию фольклорной спадщины не только в этом коллективе, вы працуете, а еще в других коллективах и у совязи 40-годин творчей деятельности Кропель. Один такі подячний лист прилетів до Кропелек з Гродно. Адміністрація Державної установи культури Гродзенський обласний методичний центр народної творчості виказує подяку узорному фольклорному колективу Кропельки за шматгадовую працу, накерованную на примножение культурного потенциала Гродзенского региона. Тут еще шмат про поспехи. Я ще раз дякую вас за творчість і жадаю, щоб нові творчі горизонти обов'язково вам покорилися. Дякую. Дякую, Тетяна Мар'яновна. Вітайте, намісник директора Державної установи культури Сморгонський районний центр культури Ганна Петровна Дурейка. Добрый вечер, Кропельки. Я хочу от имя кіраўніцтва Сморгонского районного центра культуры повіншаваць вас з вашим юбилеем. Жадаю вам творчих поспехов, высоких досягнений и всего только самого-самого наилепшего. Дякую вам за вашу творчесть. И нехай ваш коллектив радует нас еще шмат год. И хотелось бы вручить подячные листы усім удельникам коллективу. Подячный лист за высокий профессионализм, талент, активный удел у творчем житті узорно-фольклорного коллектива Кропельки и у сувязі з 40-годдям коллектива уручається Гайдукевич Каролине. Подячный лист уручається Дружининой Анастасии. Подячный лист уручається Карпюк Александре. Подячный лист уручається Мороз Ангелине. Подячный лист уручається Мазейко Милане. Подячный лист уручається Мрочко Ксении. Подячный лист уручається Нолик Карене. Подячный лист уручається Подмостка Деяния. Подячный лист уручається Чайко Ульяне. Подячный лист уручається Шасной Лиляне. Подячный лист уручається Шасной Лике. И подячный лист уручається Шасной Валерии. Ну, конечно, який ж юбилей без торта. Для вас, Кропельки, подарунок от районного центра культуры.
вам еще раз. Дякую, Ганна Петровна. Ну, а хто хоче з залу повіншувати наших діток? Хочуть, ми бачимо, хочуть. Коли ласка, віншуйте. Поважаны наш дарагі калектыў кропелькі. Мы вельмі рады, што вы з'яўляецеся носьбітамі традыцый беларускага народа, якое выказваецца праз народную фальклорную песню. Мы сёння з захапленнем слухалі вашу песню і вельмі вялікія ўражанні павучылі ад гэтага. Мы віншуем вас з юбілеем, жадаем больш актыўнага удзелу у фестывалях і конкурсах, моцнага здароўя усім і калектыву, і кіраўніку калектыва. Дзякую, што вы так хорошо займаецеся з імі, і гэта відаць ваша ўся творчасць. Поэтому творчых поспехаў вам жадаем, ідэй, поспехаў. Усього найлепшага. Будьце здаровенькія, і мы будзем сачыць за вашымі поспехамі. І таксама хочам павіншаваць салодкім падарункам. Дорогие друзья, я присоединяюсь к поздравлениям. Вот цветочки. И Александр Перекарпович Лях передавал тоже поздравления от всей души и сладости детям. Вот. Всех нашего здоровья, успехов вам! Паважаныя сябры, вялікі дзякуй, што вы не забыліся пра нас, прыйшлі на гэта цудоўнае свята, раздзялілі гэты, хвалююся, гэты момант. Вялікі дзякуй за падарункі, за кветкі, за ўсё. Па-першае, хочацца выказаць вялікі дзякуй сваім калегам, якія дапамагалі мне стварыць гэтае свята, нашаму кіраўніцтву, выказаць вам, гледачы, што прыйшлі на наша свята. А самае галоўнае, хочацца адказаць вялікі дзякуй нашаму гукарэжысёру Сергею Николаевичу, які так файна агучыў гэта мерапрыемства, і Вікторыі Михайловне, якая создала вось гэту ўсю прыгажосць на экране, на сцэне. І хочацца выказаць вялікі дзякуй людзям, якія прыбралі, упрыгожылі гэтую залу, каб яна была утульная. Усім вялікі дзякуй за ўсё. Ну, але наша програма падышла до завершэння. Але мы, як і песні, не развітваемся з вами. Нам так хочацца, каб такія сустрэчы былі часцей. Давайте будем збірацца разам. Яшчэ раз хочацца прыгадаць з такой нагоды песню Марыі Станіславаўны. Для гэтага запрашаем на сцэну народны фальклорны калектыў «Валычанка», дарослых кропелек і ўсіх удзельнікаў сённяшняй юбілейнай праграмы. Калі ласка, кропелькі, нашы кропелькі. Галечка, заходзім, заходзім, заходзім.
знайшла часок завітати у гості. Так само запрошаємо Тетяну Мар'яновну, Наталію Станіславовну і Олесю Олександровну. Мне кажется, ні. Дорожка стелится межина, а у небе жаворонки пяют. Колосся в желтых завушничках переливаются, плывут. Заспеваем песню нашу, припомним наш тревожный лёс. Своих батьков, свою сядину, души шепетания вёс. Давайте соберемся разом, одной семьей за столом, и нам не будет сумно, знаем, обнимемся и песню запоем. Давайте соберемся разом, одной семьей за столом, и нам не будет сумно, знаем, обнимемся и песню запоем. Дорожка стелится межина, а в небе жаворонки пяют. Колосся в желтых завушничках переливаются, плывут. Припомним тую луску хлеба, с рук матери у обедний час. Якое счастье есть и хлеб у волю, вся величка клопотится про нас. Давайте соберемся разом, одной семьей за столом, и нам не будет сумно, знаем, обнимемся и песню запоем. Давайте соберемся разом, одной семьей за столом, и нам не будет сумно, знаем, обнимемся и песню запоем. Новых зустреч, поважаныя сябры. Да побачення!